Добрый день, паважаныя слухачы радыё свабодны Смаленск. Сёння мы будзем абмяркоўваць адну праблему беларускай прасторы, таму і наш этэр будзе таксама па-беларуску. З вами будуць ужо знаёмыя вам Ян Рудзік, Ян Ліс і я, ведучы праграмы «Гаворыць Смаленск» Вадзім Сідараў. Вітаю, сябры! Добрый день. Добрый день, вітаю. Спадарства, хацеў бы сёння абмеркаваць вось якое пытанне. Мы з вами ўсе так ці інакш у палітычным сэнсе, так бы мовіць, трансгранічныя асобы, бо недрэнна знутры ведаем не адну нацыянальную палітычную прастору, напрыклад, беларускую, а розныя. Украінскую, расійскую, літоўскую, польскую, чэшскую і гэтак далей. І вось калі мы глядзім на Расію, дык там не толькі ёсць розныя геапалітычныя школы, ці мысляры кштальту Дугіна, або памёрлага Цымбурскага і гэтак далей, але фактычна можна сказаць, што ўся Расія гэта пра геапалітыку. Бо сэнс краіны там не ў тым, каб добра жылі людзі, а толькі ў барацьбе з іншымі краінамі. Але, напрыклад, і Украіна, ці раней Польша, якія не захацелі быць часткамі такой краіны, ўсё ж такі таксама маюць уласныя геапалітычныя школы. Напрыклад, у украінцаў гэта Юрый Ліпа, его дактрыны падзелу Расіі або чарнаморскай дактрыны, або польскі праметэізм, егеланізм, ці наадварот песцізм. А што ў нас з Беларусю, сябры? Ці існуе ўвогуле беларускае геапалітычнае мысленне? Ці яно калісьці існавала? Пытанне ўзнікае сёння, бо калі глядзіш, як беларусы, прычым як рэжымныя, так і так званыя дэмсілы успрымаюць літаральна кожную знешнепалітычную падзею, узнікае такое ўражанне, што гэта робіцца фактычна праз ідэалагічныя ці нават субкультурныя або вось такія падсвядома асацыятыўныя прычыны, але не праз разуменне таго, якой павінна быць Беларусь як геапалітычны гулец і у чым ёсць ці будуць яе геапалітычныя інтарэсы. Дык ці ёсць і ці павінна быць беларуская геапалітыка, або беларусы як такі малы народ, асуджаныя на тое, каб дэлегаваць геапалітыку больш буйным суседзям. Нават украінцам, якія, дарэчы, на вачах ператвараюцца ў сусветнага геапалітычнага гульца. Ян Ліс, давай пачнем з цябе, а потым тэму падхопіць Ян Рудзік. Так, мне здаецца, што адсутнасць насамрэч нейкай паважнай геапалітычнай школы ці нават асобных аўтараў, якія б закраналі гэтую тэматыку, яна відавочная, таксама відавочная, як і патрэба ў іх наяўнасці. То бок, без гэтага насамрэч немагчыма стварыць ані палітычны рух, ані тым больш нейкую там незалежную краіну. То бок часта мы бачым такую рыторыку палітычнай прасторы, якая проста паказвае, што людзі не абапіраюцца на нейкі там сталы светапогляд, а дзейнічаюць, што называецца, ад праціўнага, супраць Лукашэнкі, ці супраць Пуціна, ці супраць яшчэ кагосьці. Весь гэты дыскурс, ён цалкам будуецца на адмаўленні. Гэта заўсёды антыштосьці. І нават уже до таго даходзіць, што нават беларуская мова ператварылася прынцыпу на інструмент нейкага панк-року, пратэсту. Што прынцыпу, калі мы кажам пра атрыбуты, скажам, этнічнай нацыянальнай свядомасці, гэта недапушчальна гэта рабіць проста нейкую там субкультурную такую гульнюшку. Таму відавочна, што ніякай школы не сфармавалася за гэтыя гады, і гэта насамрэч задача яшчэ для будучыні. І ввогуле, калі мы кажам, ужо згадалі пра Дугіна, то насамрэч
в Беларусі не хапае свайго аналага, бо Дугін гэта ж не толькі там нейкая геапалітыка, у яго ўвогуле, калі глядзець власна на яго там так званую творчасць, то власных думак там у яго вельмі мала. Хто разбіраецца, в прынцыпе, той ведае. І ўвогуле вялікае пытанне, ці ён пісаў там гэта на Амахію рэальна, ці гэта нейкія там літаратурныя рабы, яго гэта ўсё пісалі. Так вось, ён прывозіў у постсавецкую Россию 90-х гадоў такіх аўтараў, там, як Армін Мёллер які-небудзь, там, Эрнст Юнгер, Эволыс і так далей. То бок ён развіваў дыскурс, насамрэч, палітычны, што, в сваю чаргу, палепшала разуменне геапалітыкі, адпаведна. У беларускай жа прасторы гэта проста не адбывалася ніякім чынам, абсолютно. Можна там мікрасупольнасці згадаць, там, типу, там, цэнтр касмалогіі крыві, якія гэта рабілі, і все на гэтым. А калі мы бярем там некую пост-БНФовскую апозіцыю, то іх нейкая, просто в галаве нейкая дысідэнцкая мешаніна, часцей за ўсё, дзе там і Вялікая Айчынная вайна, і Еўрасаюз, і супраць Еўрасаюза адначасова. То бок, абсалютна поўная адсутнасць сталага светапогляду і, як я ўжо казаў раней, цалкам збудаваны на вечным адмаўленні рэжыма светапогляду. Так, другі Ян, табе слова. На мой погляд, у Беларусі ўсё ж існуе геапалітыка, прычым даволі стала, і там ёсць адзін тэарэтык геапалітыкі і адзін практык, але ж яны ідуць у розных накірунках. Пад тэарэтыкам я маю на ўвазе, конечно, нашага дарагога Зянона Станіславовича Пазняка, які амаль што свой кожны другі выступ пачынае са слоў «гэта ўсё геапалітыка», і як бы ён мае такую тэарэтычную базу і бачанне, якое ён настойвае там яшчэ з 80-х пра тое, як павінна рухацца Беларусь у геапалітычнай прасторы. Але ж мяркую, што і слухачы нашага радыё пра гэта даволі шмат ведаюць, і таму я прапаную засярэдзіцца на практыкі беларускай геапалітыкі. Гэта Александр Лукашенко. І насамрэч, ледзь не з самога пачатку сваёй улады ён даволі актыўны гулец. То бок, калі з самога пачатку ён і яго каманда ўспрымалі распад Саўка як такое раздрабленне расійскіх рускіх княжестваў, якія ён, як вось такі ўладар пэўнай прасторы спрабуе заняць, і ён быў на гэта накіраваны. Але ж яшчэ ў 98-м годзе, калі я не памыляюсь, як такі бэкдор, другі шлях, Беларусь далучылася да руху непрысоединения. Гэта такая арганізацыя, якая аб'ядноўвае вельмі многа лацінаамерыканскіх, афрыканскіх, азіяцкіх краінаў, і, дарэчы, Беларусь адзіная краіна, якая з Еўропы там. То бок там іх галоўная ажэнда — это тое, што яны не далучаюцца да заходніх у першую краіну блокаў. І такім чынам Лукашенко пачаў прабіваць термаднізм, так званы, то бок пачаць шукаць хаўруснікаў у краінах трэцяга свету. Такім чынам і набіваю сябе пуху для перамоваў з Расіяй. Калі ўжо атрымалася так, што Пуцін прыйшоў да ўлады, і вось гэтая барацьба за карону Манамаха скончылась, і ён аказаўся нават не ў савеце дырэктароў гэтай барацьбе. І па-другое, таму што пасля рэферэндуму стала зразумела, што з краінамі захаду яго не атрымаецца. Тым не менш, практычна, вось таксама пераходзячы на асобы, у яго ёсць такі сумрачны рыцарь Віктор Шэйман, які практычна напрыканцы 90-х, на пачатку 2000-х, і нават зараз прабіваў вокна ў Лацінскую Амерыку, прабіваў вокна в Афрыку, і калі ўсю сваю палітыку Беларусь так ці інакш, але вымушана ладзіць разам з Масквой, з Расіяй, то вось на гэтым кірунку яна выглядае давольна незалежна. У гэтым такім каланіяльным плане
То бок яшчэ калі кадэнцыю Уга Чавеса там былі нейкія зусім цудоўныя адносіны. Я памятаю, па беларускаму тэлебачанню Чавеса паказвалі ледзь не больш, чым Пуціна. Там яны малявалі перспектывы гэтага супрацоўніцтва. Зноў-такі Зімбабве, Афрыка, дзе таксама там і неблагі товараабарот зараз, і як там па плётках кажуць, таксама нейкая вайсковая супраца, таму што Віктор Шэйман гэта такі беларускі Прыгожын, які кіруе такімі невялікімі беларускімі ЧВК. І таму зараз, напрыклад, калі Лукашенко, як я разумею, ужо цалкам адмовіўся ад гэтай ідэі узначаліць Крэмль і разумею, у якім становішчы ён знаходзіцца, і пры тым, што ён цалкам ад захада адштурхнуты, быццам бы быў, знаходзіцца пад санкцыямі, ўсё роўно ў гэтай сітуацыі ладзіцца размарозка адносінаў са Злучанымі Штатамі, прычым, наколькі я памятаю, ніколі ў гісторыі стасункаў гэтых краінаў там такой турбулентнасці, такога рушання не было, і таму можна сказаць, што вось у нас ёсць нават два праекта, адзін з якіх ужо на практыцы апрабаваны. Гэта спроба такога уканструіраваць Беларусь у такі а-ля новы сталінскі інтэрнацыянал, іншых такіх, як бы гэта каго не пакрыўдзіць, паўмаргінальных краінаў, аўтарытарных, слабакім прызнаных, але ж роўна іх шмат, і таму гэта вось на практыцы шлях, які мы бачым, і тэарэтычная база па Зянону Станіслававічу аб балта-чарнаморскім Хаўрусе. Таму ёсць аб чым думаць і нават ёсць што рабіць. Цікавыя думкі. Фактычна так выглядае, што больш геапалітычнага мыслення можна бачыць у шэрагах рэжыму і чымсьці ў параўнанні з дэмсіламі, так званымі, і таму можа быць у пэўным сэнсе нават не выпадкова, што такія нашы, у каго хто знаёмы, як Петроўскі, Шпакоўскі, там Цыдзерман, якім усё ж такі так ці інакш прысутнае геапалітычнае мысленне, яны ўрэшце рэшт апынуліся ў шэрагах рэжыму. Хаця я б, канешне, не перебольшваў бы тут там выключна ідэйныя прычыны, але гэта іншае пытанне. Але вось што тут я бы заўважыў, калі мы кажам пра геапалітыку рэжыму, што можна тут казаць пра нейкую драму, бо фактычна як рэжым пазбаўлены сапраўднай нацыянальнай незалежнасці, лукашысцкі рэжым ніякай уласнай геапалітыкі як стратэгіі мець не можа. То бок, вось все тое, што ты пералічыў, гэта пэўныя гульні. Это стратегия выживания просто. Так, стратегия выживания. Это не теория ніякая. Так. І бачиш, мы нават вось гэта абмяркоўвалі, я тут бачу аналогію такую з рознымі марыянетачнымі рэжымамі пад Трэцім рэйхам. То бок, ім таксама, іх ідэолагам былі прысутныя спачатку нейкія там геапалітычныя амбіцыі, дактрыны, але ўрэшце рэшт яны скончылі ўсё стратай усялякай геапалітычнай суб'ектнасці. Таму вось мне таксама бачыцца, што быў насамрэч нейкі ранейшы там Лукашенко і цікавыя людзі вакол яго з нейкімі такімі амбіцыйнымі геапалітычнымі поглядамі, але тое фактычна, што мы бачым зараз, я не ведаю, гэта, напэўна, ўсё ж такі не стратэгія, вось як сказаў Ян, гэта проста спроба выжыць геапалітычна. Мне так падаецца.
Ну, я згодны тое, што зараз так, як Лукашенко ўжо не той, але ж вось гэтая фармуліроўка, спроба выжыць, ну, так ці інакш, але ўсе любыя адносіны між дзяржавамі, яны па выніках прыходзяць да эканомікі, а то бок гэта спроба выжыць і спроба як бы падтрымаць сябе на плаву, то бок там вырваць неяк больш незалежнасці. Ну і так, гэта спроба выжыць, зразумела, але ж як ты сам заўважыў, што ў Расіі нават там па Дугіну ці па іншым школам і геапалітыка гэта таксама, ну, хутчэй пра бачанне таго, як яны спрабуюць выжыць у гэтым злым свеце. Таму я просто... Кажы, калі ласка, прабач. Я хацеў бы звярнуцца зноў да сітуацыі, якая цяпер адбываецца. І мне падаецца, што ўвогуле праблема, ну, не толькі Лукашэнкі гэта будзе, тым, што геапалітыка будзе скончвацца як фактар. Таму што геапалітыка, ну, яна так ці інакш зноў-такі замешана на сусветную эканоміку, і наколькі мы бачым, што зараз адбываецца такая турбуленнасць, і будзе адбывацца нейкі адкат к рэгіяналізму. То бок дзяржавы будуць выстраиваць стасункі з тымі, хто побач з імі знаходзіцца. Таму што праз тое, што там нестабільна і ў акеане, парушаюцца там некія традыцыйныя гандлёвыя шляхі, то і гэтая вось лукашэнкаўская геапалітыка таксама, ну, канчаткова скончыцца. Ян, Лис, падаецца, ты нешта хацеў сказаць. Так, я хотел сказать просто наконт экономики и политики. Так? То бок, насамрэч, геапалітычныя все гэтыя дактрыны, яны антыэканамічныя. То бок, яны не маюць дачынення там да эканамічнага дабрабыту часцей за ўсё, яны будуюцца на ідэалагемах, глыбока на тэарэтычным узроўні, і яшчэ да ўсякай там без всякай магчымасці тэарэтычнай рэалізацыі вельмі часта. Вось, напрыклад, у ідэі Дугіна там безумоўна запазычаная пра land power і sea power, супрацьстаянне там сілаў мора і сілаў як бы сушы, вось таласакратыя супраць, другое паняцце, на жаль, вылецела з головы, але Телуракратія. Телуракратія, так. То бок, насамрэч, гэта вельмі моцныя ідэйныя і як бы не матэрыяльныя падставы. Таму людзі пішуць такія як бы тоўстыя кнігі і працы, то бок сказаць там міжмор'я, конечно, можна, але все ж таки там гэтаму пакуль што не дастае, што называецца тэарэтычнай базы. І калі взять всех аўтараў, на якіх вырас Дугін, там насамрэч, ну, каго не возьми, ад Бенуа там да, не ведаю, Шпенглера, там эканоміка, ну, апошняе месца займае, напэўна, сярод іх менавіта палітычных матывацый. Так што тут, власна, гэтага аспекту і бракуе. Таму я і сказаў, як бы, што гэта не стае. А то, што у рэжыма таго ці іншага можа быць нейкая стратэгія, як яму там, значыцца, выжыць у тых ці іншых умовах, гэта відавочна, але гэта суто тактычныя манёвры такія. Гэта не загадзя створаная нейкая стратэгія дзяржаўнага будаўніцтва. Але, сябры, я вось як даследчык дзеля справядлівасці хацеў бы нагадаць, што, ну, увогуле-то у беларускай традыцыі можна бачыць прыклады геапалітычнай думкі, ну, нават сур'ёзнай. Ну, напрыклад, у таго ж Ластоўскага ў часы эміграцыі гэта быў праект пэўнага такого паўночнага трансбалтыйскага звязу. Ці гэта праект балта-чарнаморскага звязу часоў БНЭУ, як сказаў Ян Рудзік, або падобныя ідэі Санько. Іншая справа, што ніводная з падобных ідэй яна не ператварылася ў нацыянальную дактрыну і не стварыла такого імпэту, якім, напрыклад, з'яўляецца тюркізм, напрыклад, для тюркскіх народаў.
Вось таксама Ян Рудзік казаў пра Зенона Станіславовича Пазняка. Ён фактычна сфармуляваў беларускі геапалітычны імператыў. То бок, каб існавала нацыянальная незалежная Беларусь, каб яна магла існаваць, павінна знікнуць Расія як імперыя. То бок, Мордар павінен быць разбураны. Але як гэтага дасягнуць? Сучасная Расія, яна ж паводле ўласнай структуры не падобная да СССР. І таму нават дасягненне незалежнасці Чачнёй ці Якутіі яно не вырашыць гэтага пытання, хаця, канешне, і падштурхне его у патрэбным кірунку нейкім. Тут я б хацеў нагадаць імя, на мой погляд, яшчэ аднаго недооцененного візіянера беларускай геапалітыкі і этнапалітыкі, навукоўца, кіраўніка арганізацыі беларускіх нацыяналістаў Яна Станкевіча. Гэта тычыцца, прынамсі, двух рэчоў. Гэта его этнапалітычны погляд на, уласна, нібыта расійскі прастор, частку якога ад Пскова да Разані ён лічыў этнічна протабеларускай або великолитвинской. И другая его цікавая, на мой погляд, думка, гэта погляд такі на татар Літвы, Беларусі, як на мусульманскую частку менавіта беларускага народу. Таму што мы бачым тут погляд аналагічны харвацкаму нацыяналізму тых жа часоў, калі яны лічылі баснякаў менавіта харвацкімі мусульманамі. А гэта таксама цікава, таму што мае прамое дачыненне да імператыву разбурэння Мордару, бо у гэтым выпадку частка беларусаў таксама магла б актыўна гуляць і на адпаведным сектары антыімперскага фронту, што, дарэчы, з'яўляецца працягам пасіянарнай літвінскай традыцыі з часоў не толькі Вітаўта, але Чайкоўскага, таго самого, які быў Садыкам Пашой, які ствараў там славянскі легіён з асманамі, каб воеваць супраць Расіі. Вось, але, канешне, вось гэта все, глядзячы на тое, што адбываецца зараз, гэта, канешне, патрэбавала б змена ўсяго сучаснага комплексу, я б сказаў, рэфлексаў беларускай грамадскасці у дачыненні да знешнепалітычных падзей. Напрыклад, нават вось мы жартавалі з Янам Лісам сёння нейкія, дарэчы, недрэнныя людзі, але вось яны робяць такія рэчы, там у Вільні некая імпрэза агульная беларусаў і іранцаў, вось нейкая там агульная барацьба за свабоду. То бок людзі проста не разумеюць абсалютна іншы геапалітычны і этнапалітычны кантэкст, што мы можам як заўгодна ставіцца да іранскага рэжыму, звычайна ставімся да его адмоўна, але ўсё ж такі гэта самастойная нацыянальная дзяржава. Тады як вось сутнасць рэжыму лукашыскага і галоўная праблема, уласна кажучы, нацыянальная, гэта тое, што гэта не нацыянальны рэжым, гэта рэжым антынацыянальны, гэта рэжым каланіяльны, і у гэтым выпадку хутчэй было б больш адэкватна параўнаваць сітуацыі беларусаў з сітуацыяй, я не ведаю, напрыклад, іранскіх азербайджанцаў, але не Ірану як вось дзяржавы, як геапалітычнага гульца. Вось такія нейкія заўвагі. Галоўная праблема геапалітычных ідэяў і ідэалагізмаў, у прынцыпе, што яны не вельмі часта карэлююцца з рэальнасцю. І вось сёння шмат разоў згадывалі Дугіна, і
тэзіс Яна Ліса пра тое, што яны геапалітычныя праекты антиэканамічныя, падаецца, ці як ты сфармуляваў, антирацыянальныя. У Расіі, в прынцыпе, як бы наколькі я разумею, чаму ён в пэўны момант стрельнул, таму што ну, она гістарычна сабе так паводзіла, і наадварот у нас неяк вось у гэтай маладой, ну ці адносна маладой беларускай нацыі стагоддзі вякі тых лішэній, мне падаецца, прывялі да нейкага турбарацыяналізма в народнай думке, і таму в прынцыпе ідэалогіі, якія-кольвек там кепскавата ідуць, ну там выключна за 90-е, калі там был нейкі пік, ну і то адносна там суседзяў гэты пік был не такі моцны. Ну вось лукашэнкаўскія людзі, узгаданыя сёння там Пеця Петроўскі, Дерман, таксама спрабуюць там займацца нейкай ідэалогіяй, там скіфаў, распрацавалі камуністычную партыю, но таксама нельга неяк казаць, што яны там нейкай вялікай папулярнасцю карыстаюцца, а тым не менш можна ўзгадаць, што там вось на гэтых выбарах 2020 года самым папулярным кандыдатам был Віктор Бабарыка, які выйшаў там з максімальна нейтральнай праграмай, і таму ключ да сэрца беларускага народа трэба будзе яшчэ вельмі панамагацца, каб падабраць. Дарэчы, наконт вось ці стрэльнула вся гэтая ідэалагія Дугіна. Яна так нейкім чынам сфармавалася, але фактычна нельга сказаць, што Расія кіруецца там некай яго ідэалогіяй, там еўразійствам ці чымсьці падобным. То бок гэта мы можам пабачыць ліберальных медыа, што гэта мозг Пуціна, што гэта ідэолог Крэмля, але насамрэч ён, в прынцыпе, на маргінальнай пазіцыі знаходзіцца ў рашцы, і ніякімі там ён працэсамі не кіруе. То бок ён можа нашептаць часам штосьці на вушка, яго могуць паслухаць, хутчэй за ўсё не паслухаюць. Ну, прынцыпу, гэта ж падобнае жалкае становішча, як у Дермана там са Шпакоўскім, да? То бок, ну, яны ніхто в этой іерархіі. Яны могуць тэарэтызаваць, але ўсё, рэшце-рэшт, як у Пуціна, як у Дугіна, так і ў іх, скатываецца проста да аблізавання кіраўніцтва, вельмі часта. Да падхалімства такога вось абсалютна такого адкровенного. І замест там развіцця там нейкіх скіфскіх і еўразійскіх дактрынаў вельмі часта все апускаецца проста да рацыяналізацыі паводзінаў улады, што вось там, не ведаю, супрацоўніцтва з Іранам, а гэта насамрэч там нейкі там еўразійскі полюс, там Вялікая Персія, плюс Русь, там, ну то бок гэта такой постфактум, просто рацыяналізацыя гэтых чыста выжывальніцкіх інстынктаў гэтых рэжымаў. Не, ну зразумела, што ён там ніякага асаблівага ўплыва не мае, просто тое, што ён яго неяк так і постфактум спрабуе фармуляваць, но але ж адчуваецца, што ўсё ж такі ось, ну і той жа Пуцін, і там і іншыя людзі, якія кіруюць Расіяй, яны ўсё ж такі падвержаныя нейкім геапалітычным, ну і ўвогуле ідэалагічным догмам. То бок вось гэты вайб рускага міра, які нідзе, ну, нема завета, які прапісаны, вось кніжка рускага міра, і там напісана, як трэба рабіць, але ж, ну, мабыць, Вадзім пра гэта больш ведае, але ён, ну, адчуваецца. Як бы, ну, вось той жа вось сёння ўзгадывалі Лукашэнку, які хацеў захапіць Расію, стаць новым славянскім правадырём. У яго экіпе з пачатку был такі чалавек, падаецца, заметалі на яго прозвішча, імя Владзімир, які быў адстаўным вайскоўцам, і вось ён якраз такі і пушыў гэты нараціў пра славянства, пра абстрактны рускі мір, і такім чынам Лукашенко драконіў на тое, каб ісці на Кремль падмяняць Ельцына. І
ну, многія рэчы, якія яны робяць там, канешне, ну, збольшага людзі сыходзяць з прагматызму, таму што, ну, дзяржава ўсё роўна павінна неяк працаваць, там, ну, заводы работаць, Газпром, там, ну, там хапае, як бы, ну, і паспяховых фінансавых праектаў, якія, як бы, калі б там людзі былі фанатыкамі, яны б, ну, не рэалізавались. Ну, але ж з іншага боку, ну, многія рэчы, ну, натуральна, выглядаюць вельмі нелагічнымі, нейкімі, ну, такімі дзіўнаватымі. Таму гэты фактар, ну так, па маім ашчушчэнням, ўсё ж такі там прысутнічае. Калісьці яшчэ Эдуард Лімонаў казаў, што Пуцін пачаў рэалізоўваць праграму НБП там нейкая там 93-го году з захопам Крыму, калі яны захапілі будынак нейкі ў 90-х годах у Крыму, ці мэрію, ці то, ну, нейкі такі важны стратэгічны будынак захапіла БНФ у Крыму украінскім. НБП, не БНФ. На жаль, не БНФ, так. На жаль, не БНФ. Так. Вось такая версія насамрэч была, хаця я не думаю, што уладныя гэтыя колы Расіі там реально натхняліся там нацыянал-бальшавіцкай партыяй, але, ну, прынцыпу, калі браць чыста так па павярхоўны слой такі, то вось найбольш супадзенняў ёсць акурат з гэтым вот раннім НБП. А што да беларускай сітуацыі, то все гэтыя заметальныя, гэта, на жаль, проста такія рэтрансляторы, як бы, найбольш неудалых і бездарных, як бы, расійскіх варыяцый там іх ідэалогіі. Заметалін сам быў, як бы, этнічным жыдом, пры гэтым расіянінам, ну, то бок, увогуле фантастыка. І пры гэтым займаўся беларускай ідэалогіяй. Ну, то бок, гэта такі, гэта похожа, ну, падобна да вось гэтых вантажкоў, вось ДНР, там, ЛНР, вось гэта такі ўзровень, як бы, абсалютна местечковых такіх вось кіраўнікоў райкомаў, якія самі сабе, як незалежны пульс, проста нічога сабе не уяўляюць, нават на сімвалічным узроўні. Не ведаю, я бы так уже не обесценивал роль Заметаліна. Все ж таки, што ён хацеў, ён зрабіў, і нават зараз, то бок тая вайна з Беларушчынай, якая адбываецца у Беларусі, гэта працяг яго працы, і у тым ліку і ідэалагічнай, і ён гэта распачаў, як бы так, дзяржава і... Безумоўна, так, распачаў, але я кажу гэта ў тым сэнсе, што ён не ствараў ніякую там ідэалогію незалежную, ён проста быў, ну, такім салдатам рускага міру на беларускай тэрыторыі. Як бы. Я пра гэта кажу, а не пра то, што уплыў ён меў, безумоўна, і вельмі шмат нарабіў, скажем так, дрэнных рэчаў у кірунку, як бы, беларушчыны, і таму так, відавочна, што праблемаў ад яго вельмі шмат. Але ці з'яўляецца там ён носьбітам нейкай візіі, ну, я ў гэтым сумняюся. Не, 100% нічога новага ён не выдумаў, ён проста з'яўляўся прыхільнікам вось гэтага светапогляда, і ён, ну, вось сам гэты светапогляд, што я хацеў казаць, што ён такім нейкім калектыўным, бессазнательным расійскім заходзіцца, таму што, ну, і тое, што там НБП захоплівала ў Крыму, і там, не ведаю, фільм «Брат 2», ну, много розных рэчэй, па якіх, як бы, метадычкі не існуе, але вось, ну, такім нейкім метафізічным узроўні яно прысутнічае, што штурхае расійскіх людзей да тых ці іншых учынкаў. Ну, то бок, хутчэй за ўсё, гэта ўсё ж такі геапалітыка, але ж яна проста не беларуская, нацыянальная, яна проста расійская. 100%. Фактычна так. Тут можна, дарэчы, было прыгадаць ось такі праект Казіса Пакштаса, Фінаскандыя, такой, як бы, саюз такі паўночна-еўрапейскіх дзяржаў, які калісьці популярызаваўся праз Цэнтр этнакасмалогіі Крылі. У 2011 годзе цэлы нумар выйшаў альманаху «Друвіс», ён даступны ў інтэрнэце,
менавіта пра вось гэты праект. Гэта вось з такога, скажем, не расійскай ідэалагічнага колу, бадай самае цікавае ўвогуле, што на беларускай прасторы ўвогуле там калі-небудзь распрацоўвалася. Ну, гэта ўсё будавалася на тэорыі там нейкага там прымардыальнае адзінства там паўночнаеўрапейскіх народаў, то бок, ну, гэта, скажем, паўночна-цэнтральнаеўрапейскія дзяржавы плюс Скандынавія і Фінляндыя. Вось, бадай, што гэта адзіны такі праект, апроч міжморскага, які меў пад сабой нейкую базу. Але што да міжморска, то насамрэч гэта яшчэ справа будучыні. Ввогуле гэта ўсё, ну, распрацаваць не на ўзроўні проста лозунгаў, а на ўзроўні практычным. Бо на дадзены момант насамрэч існуюць, ну, вельмі такія цяжкія супярэчнасці у розных краінах. Мы бачым і праблемы, якія раптоўна ці не раптоўна ўзніклі паміж Польшай і Украінай. Там ёсць пытанні ў беларуска-літоўскіх адносінах, там, груба кажучы, у літоўска-польскіх яны могуць знікнуць і так далей. То бок гэта насамрэч такая парахавая бочка будзе таксама, і гэтыя вуглы іх трэба неяк сцісаць нейкім чынам. І гэта велізарная тэарэтычная і палітычная работа, якая ўвогуле незразумела ці насамрэч рэальная. І, магчыма, за гэтым будучыня. Ну што ж, сябры, мы з вами пачалі такую вельмі цікавую дыскусію. Спадзяюся, што яшчэ будзем вяртацца да гэтай праблемы. Тут со свайго баку хочу сказаць, што, ну, ёсць два вымярэнні, што ёсць праблема розных ідэяў або падыходаў, але ўсё ж такі такі глобальны выбар. Гэта тое, ці беларусы будуць існаваць як такі малы народ без уласнай геапалітычнай візіі, такі народ прылада або Расіі, або яе канкурэнтаў, які падзелены на прыхільнікаў першай або другай. Ці ўсё ж такі гэта будзе народ з уласным разуменнем і сваёй прасторы, і сваёй геапалітычнай місіі, які можа браць удзел у вялікай гульні, як гэта зараз кажуць, не толькі як інструмент чужых гульцоў, але і як гулец, прынамсі, рэгіянальны. І тут я б хацеў сказаць, што мы да гэтага таксама маем дачыненне, таму што, ну, амаль што не самы такі амбіцыйны праект у такім шырокім сэнсе беларускай прасторы. Гэта фактычна праект і Смаленскай рэспублікі, і праект усходняй крыўскай платформы, да якога мы усе тутака так ці іначай маем дачыненне. Ось, таму мы таксама нешта спрабуем свайго баку дадаваць да таго, каб гэта так развівалася у станоўчым кірунку. Ну так, смаленскі праект, безумоўна, можа быць таксама пачаткам пэўным, бо гэта, ну, першая, бадай, што першая экспансійная такая ідэя ўвогуле беларускай прасторы, бо звычайна гэта была ідэалогія такога, як бы, такой трохі рассентыментарнай нацыянальнай дзяржавы, якая змагаецца там з каланізатарам. Ну, паўстанне прагнечнае, груба кажучы. Гэта такое вось паўстанне Каліноўскага, маштабаванае на цэлую дзяржаву. А гэта, ну, в пэўным сэнсе такая нават філасофская альтэрнатыва. Ну, што будзем працягваць, сябры. Дзякуй вам за вельмі цікавую размову. Спадзяюся, што будзе працяг і тэарэтычны, і практычны. Мы таксама будзем працягваць дзейнасць нашага радыё. Спадзяюся, што будуць яшчэ іншыя цікавыя размовы па іншых пытаннях.
З вами сёння былі Ян Рудзік, Ян Ліс і я, Вадим Сидоров. Да пабачэння. Да пабачэння. Дякую.